Yellowface. Ребека Кван, пераклад Насты Карнацкай. Гісторыя, якую я проста праглынула. Калі вы раптам задаваліся пытаннем, чаму людзі, якія накасячылі, не могуць проста сказаць: «Так, я накасячыў», замест гэтага пачынаюць рабіць невытлумачальныя рэчы, то вам да гэтай кнігі. Сучасная мова, цікавая гісторыя, пытаннічкі толькі да канцоўкі. План баба Розы. Павел Костюкевич. Жанр – сямейная сага. Я рагатала ў голас у некаторых месцах. Так, часам можна заблытацца ва ўсіх сямейных сувязях, але паверце, там вы дакладна знойдзеце кагосьці са сваіх сваякоў. Яе можна, дарэчы, і пачытаць, і паслухаць. Я прыйду за табой у аўгусце. Каміла Цень. Гэта дэтэктыў на трасянцы, але не ўвесь. Я не бачыла ніводнага чалавека, які б не ўвайшоў у секту прыхільнікаў Зінаіды Юр'еўны пасля прачытання кнігі. Гісторыя пра самую простую жанчыну, якая працуе кандуктаркай і мае да ўсяго справу. У яе няма выкшталцонай адукацыі, але ёсць неймаверны жыццёвы досвед і цвёрдае ўласнае меркаванне. Падзеі разварочваюцца на адным з маршрутаў Менскай Чыжоўкі. А якія яшчэ лёгкія кнігі па-беларуску параілі б вы